Біблія, кніга Быццё, раздзел 11. На ўсёй зямлі была адна мова і адна гаворка. Рушыўшы з усходу, яны знайшлі ў зямлі Сінаар раўніну і пасяліліся там. І сказалі адно аднаму: «Наробім цэглы і абпалім агнём». І стала ў іх цэгла замест камянёў, а земляная смала замест вапны. І сказалі яны: «Збудуем сабе горад і вежу вышынёю да нябёсаў, і зробім сабе імя, перш чым рассеемся па улонні ўсёй зямлі». І сышоў Гасподзь паглядзець горад і вежу, што будавалі сыны людскія. І сказаў Гасподзь: «Вось адзін народ і адна ў іх мова, і вось што пачалі яны рабіць, і не адстануць ад таго, што задумалі рабіць. Сыдзем жа і змяшаем там мову іхнюю, так, каб адзін не разумеў гаворкі другога». І рассеяў іх Гасподзь адтуль па паверхні ўсёй зямлі, і яны перасталі будаваць горад. Таму дадзена яму імя Вавілон, бо так змяшаў Гасподзь мову ўсёй зямлі, і адтуль рассеяў іх Гасподзь па ўсёй зямлі. Вось радавод Сіма. Сіму было 100 гадоў, і спарадзіў Арфаксада праз 2 гады пасля патопу. Пасля нараджэння Арфаксада Сім жыў 500 гадоў і спарадзіў сыноў і дачок. Арфаксад жыў 35 гадоў і спарадзіў Салу. Пасля нараджэння Салы Арфаксад жыў 403 гады і спарадзіў сыноў і дачок. Сала жыў 30 гадоў і спарадзіў Эвера. Пасля нараджэння Эвера Сала жыў 403 гады і спарадзіў сыноў і дачок. Эвер жыў 34 гады і спарадзіў Фалека. Пасля нараджэння Фалека Эвер жыў 430 гадоў і спарадзіў сыноў і дачок. Фалек жыў 30 гадоў і спарадзіў Рагава. Пасля нараджэння Рагава Фалек жыў 209 гадоў і спарадзіў сыноў і дачок. Рагаў жыў 32 гады і спарадзіў Саруха. Пасля нараджэння Саруха Рагаў жыў 207 гадоў і спарадзіў сыноў і дачок. Сарух жыў 30 гадоў і спарадзіў Нахора. Пасля нараджэння Нахора Сарух жыў 200 гадоў і спарадзіў сыноў і дачок. Нахор жыў 29 гадоў і спарадзіў Тару. Пасля нараджэння Тары Нахор жыў 119 гадоў і спарадзіў сыноў і дачок. Тара жыў 70 гадоў і спарадзіў Абрама, Нахора і Арана. Вось радавод Тары. Тара спарадзіў Абрама, Нахора і Арана. Аран спарадзіў Лота. І памёр Аран пры Тары, бацьку сваім, у зямлі нараджэння свайго, у Уры халдэйскім. Абрам і Нахор узялі сабе жонак. Імя жонкі Абрамавай – Сара, імя жонкі Нахоравай – Мілка, дачка Арана, бацькі Мілкі і бацькі Іскі. І Сара была няплодная і бяздзетная. І ўзяў Тара Абрама, сына свайго, і Лота, сына Аранавага, унука свайго, і Сару, нявестку сваю, жонку Абрама, сына свайго, і выйшаў з імі з Ура халдэйскага, каб ісці ў зямлю ханаанскую. Але дайшоўшы да Харана, яны спыніліся там. І было дзён жыцця Тары 205 гадоў, і памёр Тара ў Харане.